Малітва да найсвятейшага сэрца Езуса. О боскае сэрца Езуса, звяртаюся да Цябе, бо Ты адзіны мой прытулак, адзіная, але пэўная надзея. Ты лекар ад усіх маіх немачаў, суцяшэнне ва ўсіх маіх бедах, выпраўленне ўсіх маіх памылак, дапаўненне ўсяго, чаго мне не стае, задаволенне ўсіх маіх просьбаў, надзейная і невычэрпная крыніца святла, сілы, трываласці, спакою і благаслаўлення. Змілуйся нада мною, Пане, у велічы міласэрнасці сваёй, і учыні з мяне, для мяне і ўва мне ўсё, што захочаш, бо я цалкам давяраюся Табе. Найсвятейшае сэрца Пана Езуса, не дазволь мне аддаліцца ад Цябе. Аман. Асабістае прысвячэнне сэрцу Езуса. О Езу Божа мой, валадару мой і найлепшы Пане, прагну ушанаваць Цябе, Тваё найсвятейшае сэрца, якое так горача нас любіць. Прысвячаю Твайму Божаму сэрцу ўсё, што маю, і чым з'яўляюся: цела маё, душу маю, памяць, волю і свабоду, усе мае пачуцці, цярпенні і засмучэнні, а таксама усе мае добрыя ўчынкі, усе цяперашнія і будучыя заслугі. Ахвярую Твайму найсвятейшаму сэрцу усяго сябе, каб перапрасіць веліч Тваю, якую зневажае чалавечая злосць. Прагну часта яднацца з Тваім сэрцам у сакрамэнце любові, каб перапрасіць за блюзнерствы і святататствы, учыненыя бязбожнікамі. Буду ў сваіх штодзённых учынках наследаваць цноты Твайго сэрца, каб жыццём засведчыць, што Ты мой Пан, валадар і Айцец. О Езу, Ты ведаеш таямніцы нашых сэрцаў і слабасць нашай волі. Удзялі мне ласку, каб вытрымаў я ў добрым і сваім штодзённым жыццём даваў доказ маёй адданасці Табе. Найсвятейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё. Аман.